Добрый день, я называюсь Ян Максимюк, и на просьбу часописа «Пройди свет» з Мінску прочитаю вам урывак роману «Улис» Джеймса Джойса у сваім перакладзе. Часопіс «Пройди свет» попросил мяне прочитать гэты урывак под 16 чэрвеня. 16 чэрвеня некаторыя аматары літаратуры ў свеце адзначаюць як Блумсдэй, дзень Блюма. Леопольд Блюм – гэта галоўны герой роману «Улис», а дзеянне гэтага роману адбываецца ў дзень 16 чэрвеня 1904 году у Дубліне. Я вам прачытаю гэты ўрывак з кнігі Джеймс Джойс «Улис», частка першая, якая выйшла у 1993 годзе ў Беластоку. Пераклад зрэдагаваў мой мінска-віленска-праскі сябар Сергей Шупа, а макет у друкарню падрыхтаваў мой брат Александр Максимюк. Грошы на выданне кнігі дало тагачаснае Міністэрства культуры Польшчы. Пры гэтай нагодзе ўсім згаданым яшчэ раз вялікі дзякуй. У гэтай сцэнцы, што я вам прачытаю, гэта будзе сцэнка спачатку раману, Леопольд Блюм не выступае, затое выступаюць два маладыя дублінскія літаратары Стывен Дэдал і Малахі Маліган, вядомы пад мянушкай Бык Маліган. А сцэнка адбываецца у колішняй вайсковай вежы, пабудаванай на беразе мора у так званай Мартэлла Тауэр. Самавіты пульхны бык Маліган высунуўся з лесвічнага прахону, несучы ў руках місачку з мыльнаю пенай, на якой ляжалі наўскрыж люстэрка і брытва. Лагодны ранішні павеў злёгку ўзнімаў крыссё ягонага неаперазанага халата. Ён падняў місачку перад сабою і заінтанаваў «Інтроїбо ад альтаре Деі». Прыпыніўшыся, ён глянуў долу у змрок вітых сходаў і сіпла паклікаў: «Выходзь, Кінч, выходзь, страхотны езуіт». Ён урачыста падаўся напераду і ўзышоў на круглую гарматную пляцоўку. Разгледзеўшыся па баках, з паважным выглядам тройчы пабагаславіў вежу, навакольны край і горы, што прачыналіся ад сну. Потым, згледзеўшы Стывена Дэдала, нахіліўся да яго і пачаў чыніць шпаркія знакі крыжа ў паветры, булькатліва пагыркваючы і пахітваючы галавою. Стывен Дэдал, незадаволены і заспаны, успёрся локцямі на апошнюю прыступку і глянуў халодным позіркам на выцягнутае конскае аблічча, што яго багаслаўляла, пагыркваючы і пахітваючыся, ды на валасы без цэнзуры, усыпаныя крапінкамі і светлыя адценнем яснага дубу. Бык Маліган зіркнуў пад люстэркай, хуценька прыкрыў ім місачку. «Назад у казарму!» – строга выгукнуў ён. І тонам прапаведніка дадаў: «Бо гэта, о любасныя, ёсць праўдзівая эвахрысця, цела і кроў, цела і душа, кроў і вава. Павольную музыку, калі ласка. Прашу заплюшчыць вочы, спадары, адну хвілінку. Маленькі клопат з гэтымі белымі крупінкамі. Усе змоўкніце». Ён скоса паглянуў угору і даў нізкі поклічны свіст, а потым хвілю, якую чакаў у шчасным засяроджанні. Ягоныя роўныя белыя зубы сям-там паблісквалі залацістымі кропкамі. «Залатавусны!» У цішы адказалі два моцныя пранізлівыя свісткі. «Дзякую, стары!» – бадзёра адгукнуўся ён. «Гэтага дастаткова. Выключы ток, калі ласка». Ён саскочыў з гарматняй пляцоўкі і паважна паглядзеў на свайго назіральніка, збіраючы вакол ног складкі шырокага халата. Пульхны змрочны твар і авальнае панурае падбароддзе нагадвалі прэлата, сярэднявечнага апекуна мастацтваў. На ягоных вуснах з'явілася прыемная ўсмешка. «Курам на смех», – сказаў ён весела, – «гэтае тваё недарэчнае прозвішча, як у старажытнага грэка». Ён тыкнуў пальцам сяброўскім насмехам і пайшоў да парапету, пасмейваючыся пад носам. Стывен Дэдал узабраўся наверх і млява рушыў за ім,
але на паўдарозе прысеў на ўскрай пляцоўкі і адтуль назіраў, як той, паставіўшы люстэрка на парапеце і абмакнуўшы пэндзлік у місачцы, намыльвае сабе шчокі і шыю. Вясёлы голас быка Малігана працягваў: «Маё прозвішча таксама недарэчнае. Малахі Маліган. 2 дактылі. Але ў ім чуваць нешта элінскае, праўда? Нешта жвавае і сонечнае, як той жа самы бык. Нам трэба з'ездзіць у Атэны. Паедзеш, калі мне ўдасца растрэсці цётку на 20 фунтаў?» Ён адклаў пэндзлік і, рассмяяўшыся ад захаплення, ўсклікнуў: «Дзе ж ён паедзе, замораны езуіт?» Замаўчаўшы, ён пачаў уважліва галіцца. «Скажы мне, Маліган», — ціха азваўся Стывен, — «што, мой любы? Ці доўга яшчэ Хейнс будзе жыць у вежы?» Бык Маліган паказаў над правым плячом выгаленую шчаку. «Божа, ці ж не кашмарны тып», — прызнаўся ён, — «тупадумны сакс. Ён уважае, што ты не джентльмен. Божа, гэтыя гідкія адгельцы. Іх ажно раздзімае ад грошай і запораў. А ўсё таму, што ён з Оксфарду. Ведаеш, Дэдал, это ты маеш сапраўдныя оксфардскія манеры. Ён не можа цябе ніяк раскусіць. Во, найлепшае імя табе прыдумаў я. Кінч ля зонажа». Ён асцярожна галіў падбародак. «Ён усю ноч трызніў нейкую чорную пантэру», — сказаў Стывен. «Дзе ён трымае зброю?» «Няшчасны вар'ят», — сказаў Маліган. «А ты хапіў перапуду?» «Яшчэ якога», — пацвердзіў Стывен з жарам і подступам новага страху. На гэтым адлюддзі ў цемры з незнаёмым чалавекам, які трызніць і енчыць, што трэба застрэліць чорную пантэру. «Ты ратаваў тапельцаў, а я, сам ведаеш, не з герояў. Калі ён тут застанецца, я адыходжу». Бык Маліган нахмарыўся, разглядаючы пену на лязе брытвы. Саскочыўшы з свайго седала, ён пачаў паспешліва ператрасаць кішэні нагавіцаў. «Ходу!» — буркнуў ён праз зубы. Падышоўшы да гарматнай пляцоўкі, ён засунуў руку ў Стывенаву верхнюю кішэню і сказаў: «Дазвольце нам пазычыць вашу смаркатку, каб выцерці нашу брытву». Стывен пакорліва даў яму выцягнуць і разгарнуць на паказ трыманую за ражок брудную і пакамячаную хустачку. Бык Маліган дбайна выцер лязо брытвы. Потым, спаглядаючы на хустачку, ён сказаў: «Вось смаркатка барда, новае мастацкае адценне нашым ірландскім паэтам, смарката зялёнае. Амаль што адчуваеш смак, праўда?» Ён зноў падышоў да парапету і зірнуў удалеч, на Дублінскі заліў. Ягоныя светлыя пад адценне яснага дубу валасы лёгка заварушыліся. «Божа», — сказаў ён ціха, — «ці ж мора не ёсць тым, чым назваў яго Элджі, вялікай ласкавай маці? Смарката зялёнае мора, яйцашчымлівае мора, эпіой нопа понтон. Ах, Дэдал, тыя грэкі, я мушу цябе навучыць. Ты павінен чытаць іх у арыгінале. Талатта, талатта, наша вялікая ласкавая маці. Хадзі сюды і паглянь». Стывен устаў і падышоў да парапету. Успёршыся на ім, ён глянуў уніз на ваду і паштовую лодку, якая выходзіла з прыстані Кінгстаўну. «Наша магутная маці», — сказаў бык Маліган. Раптам ён адвёў вялікія дапытлівыя вочы ад мора і паглядзеў Стывену ў твар. «Мая цётка ўважае, што ты забіў сваю маці», — сказаў ён. «Таму яна не хоча, каб я ўвогуле меў нейкія дачыненні з табою». «Хтосьці яе забіў», — панура сказаў Стывен. «Халеру б на цябе, Кінч, ці ж не мог ты стаць на калені, калі маці памірала і прасіла», — сказаў бык Маліган. «Я сам не горшы гіпербарэйнік за цябе, але ж падумаць адно. Маці апошнім дыхам упрошвае цябе стаць на калені, згаварыць малітву за яе, а ты адмаўляешся. Ёсць у табе нешта злавеснае». Ён замаўчаў і пачаў намыльваць другую шчаку. Паблажлівая ўсмешка скрывіла яму вусны. «Затое знакаміты блазан», — прамармытаў ён самому сабе, — «Кінч найзнакамітшы з усіх блазнаў». Галіўся ён роўна і асцярожна, моўчкі, паважна.
Стывен, успёршы локаць на пашчэрблены граніт, прыклаў далонь да чала і глядзеў на абшарпаны край свайго зашмальцаванага чорнага рукава. Боль, што яшчэ не быў болем любові, даймаў яму сэрца. Ціха ў сне яна прыйшла да яго пасля смерці, яе змарнелае цела ў шырокім карычневым пахавальным убранні тхнула водарам воску і ружовага дрэва. Яе дыханне, калі яна нахілялася над ім з нямым дакорам, авейвала тленнай сырасцю. Панад працёртай манкетай ён бачыў мора, якое сыты голас побач з ім усхваляў як вялікую і ласкавую маці. Кола заліву і небасхілу абдымала цьмёна-зялёную масу вадкасці. Белая парцалянавая міса ля яе смяротнага ложа абдымала зялёную глейкую жоўць, якую яна вырывала са свае гнілое печані ў прыступах пакутлівага з гучнымі стогнамі ванітавання. Бэк Маліган зноўку выцер брытву. «Ах, бедачына сабака!» – паспачуваў ён. «Я павінен табе даць кашуліну, ды хоць пару смаркатак. А як там тыя штонікі з другіх рук?» «Падышлі няблага», – адказаў Стывен. Бэк Маліган атакаваў выемку пад ніжняй вуснінай. «Курам на смех», – сказаў ён незадаволена. «Лепш было б казаць з другіх ног. Бог адзін ведае, які пранцаваты валацуга іх пазбыўся. Я маю ладную пару шэрых у вузкую палосачку. У іх ты мог бы пафарсіць, я не жартую, Кінч. Ты халерна добра выглядаеш, калі прыстойна апранесся». «Дзякую», – сказаў Стывен, – «калі яны шэрыя, я іх не магу насіць». «Ён іх не можа насіць», – сказаў Бэк Маліган свайму твару ў люстэрку. «Этыкет ёсць этыкет. Ён заб'е сваю маці, але шэрых нагавіцаў не апране». Ён акуратна склаў брытву, ды, лёгка дакранаючыся кончыкамі пальцаў, паспрабаваў гладкасць скуры. Стывен перавёў позірк з мора на пульхны твар з дымна-сінімі рухавымі вачмі. «Той тып, з якім учора вечарам я сядзеў у караблі, – сказаў Бэк Маліган, – уважае, што ў цябе АПВ. Ён цяпер у Коналі Нормана, у псіхінічах. Агульны паралюш з вар'яцтвам». Ён апісаў люстэркам паўкругу паветры і паразаслаў гэтую звестку на ўвесь свет, адбіўшы сонечныя промні, што заззялі над морам. Засмяяліся ягоныя скрыўленыя выгаленыя вусны і кончыкі зыхатлівых белых зубоў. Смех ахапіў усё ягонае дужае, добра складзенае тулава. «Паглянь на сябе», – сказаў ён, – «ты жудасны бардзе». Стывен нахіліўся і зірнуў працягнутае яму люстэрка, падзеленае крывой расколінай. Валасы дыбам. Як бачыць мяне ён і ўсе іншыя. Хто выбраў мне гэты твар, гэтую пысу бедачыны сабакі, якую трэба ачысціць ад гнідаў? Яна ў мяне таксама пытаецца. «Я сцягнуў яго ў пакаёўкі», – сказаў Бэк Маліган. «Яно ёй акурат пасуе. Цётка дзеля малахі заўсёды наймае нейкую брыдоту. Не ўвядзі яго ў спакусу. Дый завецца яна Урсула». Зноў рассмяяўшыся, ён адняў люстэрка ад пільнага позірку Стывена. «Гнеў Калібана, які не можа ўгледзець свайго твару ў люстры», – сказаў ён. «Шкада, што Уайлд не дажыў, каб цябе пабачыць». Адступаючыся і паказваючы на люстэрка, Стывен сказаў з горыччу: «Гэта сімвал ірландскага мастацтва. Расколатае люстэрка пакаёўкі.